выбирает самого бедного горлачика. Горлачик, горлачик. Кольки каштуешь? А можно промолчать? Стократ. Да, это Купала. Мне тут нравится. Мы тата, я белорус. Львиса мы тут. Журавины у цукру. В Чехии такое не продается. Это стародавний белорусский напой. Дзеля легенды его вынalezли. Коня у нас Купала, тут. Капку клавня крутила, то-то-то. Кареня не капала, то-то-то. Сам Бог огонь раскладав, то-то. Для нас, белорусов, які живуть у Празі, святкування Купали важне свято, каб мы могли не забывацца на свае традыцыі, на вельмі старыя традыцыі яшчэ з паганскіх часоў, якія паступова звязаліся з хрысціянскімі і з гэтай містыкай прыроднай. Вельмі важна, каб все-таки беларусы трымаліся сваіх каранёў. Мне нравится Купали, я здесь не первый раз. Мне нравится плетение веночков, игры и танцы. Купальская ноч самая кароткая ў годзе і яна чарадзейная. У гэтую ноч найбольшую гаючую сілу мелі ўсе расліны. Таксама ў гэтую ноч можна знайсці незвычайную кветку папараці. Разрэзаць далонь і ўкласці тую кветку пад скуру. І тады ты будзеш чуць, як размаўляюць паміж сабою дрэвы, як гавораць жывёлы, убачыць, дзе пад зямлёю знаходзяцца скарбы. Ну, на сённяшні дзень такая абсалютна неабходная ўласцівасць, то папараць кветку шукаць і сёння вельмі актуальна.